Ну, гэта высокамужны ўчынак, і на такі ўчынак мог пайсці не кожны, вядома, але ведаючы Міколу сапраўды ўжо больш за 30 гадоў, то хіба што ведаючы ягоную мужную пазіцыю, я як бы разумею, што такое зрабіць мог толькі ён. Вось, таму я гэта цаню, ну гэта асабісты выбар ягоны, вось працягваць барацьбу такім чынам, таму што калі ёсць у краіне палізняволеныя, палітыкі, грамадскія дзеячы, праваабаронцы, это ёсць выразны паказальнік той, што ў краіне адбываецца. Што ў краіне ёсць вялізныя праблемы з правамі чалавека, што тычыцца Беларусі, то іх ввогуле там няма, можна сказаць зараз, да? Што ёсць дыктатура, што ёсць, якая трымае палітычных сваіх апанентаў у турмах. Вось, это яго палітычная барацьба, ён такім чынам працягвае барацьбу, но это шлях складаны. Трэба мець вельмі моцную цвёрдасць, сказаў бы так, каб вытрымаць яго. Вось таму я глыбака паважаю яго.